Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Вітаю ўсіх падарожнікаў па беларускай гісторыі. Мінулы раз я расказваў пра усебеларускі з'езд у Менску і ягоны гвалтоўны разгон бальшавікамі. А што адбывалася далей? Разгон з'езду абмяркоўваўся і на нямецка-бальшавіцкіх мірных перамовах у Берасці ў студзені 18-го. За беларусаў заступіўся і згадаў пра разгон бліскучы апанент кіраўніка бальшавіцкай дэлегацыі на тых перамовах Льва Троцкага, нямецкі генерал Макс Гофман. Той, які паводле Троцкага ставіў свой салдацкі бот на стол перамоваў. На што Троцкі заявіў, што ўсебеларускі з'езд складаўся з абшарнікаў, з буйных земляўласнікаў і спрабаваў скасаваць права працоўнага народу на зямлю, а таму быў разагнаны беларускімі, украінскімі і велікарускімі войскамі, сказаў Троцкі. Супраць гэтай заявы бальшавіцкага лідара зрэагаваў выканаўчы камітэт Рады з'езду, нагадаўшы, што сярод 1167 правамоцных дэлегатаў не было ніводнага абшарніка. З'езд прыняў рэзалюцыю пра бясплатную перадачу зямлі працоўнаму народу і быў разагнаны сатрапамі народных камісараў заходняй вобласці і фронту. Згаданы адказ Троцкага ў гэтым пытанні выканкам Рады назваў гнуснай лож'ю недастойнай сацыяліста. Гэты пратэст быў разасланы рэдакцыям расейскіх, украінскіх, беларускіх, польскіх, латышскіх, латгальскіх, літоўскіх, габрэйскіх, эстонскіх, фінскіх, армянскіх, татарскіх, башкірскіх, грузінскіх, румынскіх, нямецкіх, французскіх, ангельскіх і іншых газет. Так гаворыцца ў афіцыйным паведамленні. Рэшткі, абранай усебеларускім з'ездам Рады, сышлі ў глыбокае падполле. Прытулак ім далі найбольш адданыя беларускай справе рэвалюцыянеры-чыгуначнікі. Першае пасля разгону паседжання Рады адбылося ўжо наступнай раніцай у чыгуначным дэпо Лібава-Роменскай чыгункі. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Пасля вызвалення спадарышту сяброў Рады з'езду бальшавікі пратрымалі іх у сябе толькі адну ноч, яны пачалі з'яўляцца на патаемных паседжаннях Рады, якая засядала вельмі часта ў розных месцах Менску. На адным з гэткіх паседжанняў быў абраны выканаўчы камітэт Рады з'езду з 17 чалавек на чале з журналістам Язэпам Варонкам. Тым часам Цэнтральная вайсковая беларуская рада чамусьці бальшавікамі не была зліквідаваная і працавала зусім легальна, вывесіўшы вялізны беларускі штандар у доме нумар 2 па паліцэйскай вуліцы. Сёння на тым месцы задні дворк беларускага цырку. У кватэры вайсковай рады нейкі час жыў і старшыня выканаўчага камітэту Варонка, аж пакуль бальшавікі не дабраліся да самой вайсковай рады. 31 студзеня 1918 вайсковая рада была аточаная салдатамі і матросамі, як расказвалі, забойцамі генерала Духоніна. У загадзе, які падпісаў старшыня аддзелу па барацьбе з контррэвалюцыяй і спекуляцыяй Рэзаўскі, гаварылася: «Предписывается вам отправиться в Белорусскую войсковую раду, дом номер 2, квартира 10 по полицейской улице, для производства обыска и ареста всех лиц там находящихся, в том числе и посыльного мальчика Афанасия». Аднак чрезвычайка падышла да выканання загаду нядбала і з находящихся там лиц затрымала толькі сяброў вайсковай рады Кастуся Езавітава і Васіля Захарку, якія назваліся хто яны, а таксама 14-гадовага хлопчыка Апанаса. Рэшта была выпушчаная праз абстаўленыя салдатамі сходы. Цікавасць да хлопчыка Апанаса была невыпадковая. Бальшавікі атрымалі інфармацыю, што ў памяшканні на паліцэйскай вуліцы захоўваліся стрэльбы і скрыня з бомбамі. Аднак усё гэтае багацце падазраваныя паспелі схаваць, дакладней затапіць у свіслачы каля моста ў губернатарскім садзе.
а хлопчык Апанас нібыта ведаў, дзе тое месца. Захаваўся і пратакол допыту Апанаса Юхневіча, вестовога вайсковай рады. Мне 14 лет, я ў радзе служу з 15-го года. Раньше я быў пры рэдакцыі «Вольная Беларусь». Пры арышце рады я прысутстваваў. Вінтовак у радзе было штук 10. Яны абразаваліся ад салдатаў, якія прыязджалі ў 289 полк са сваімі вінтоўкамі. Знаю, што вінтоўкі яны палучаць у 289 палку. Калі было нейкае засяданне, яны нас праганялі, казалі, здесь не ваше дело. Нас, значыць, мяне і другого хлопца, Фролова Константина. Дзе вінтоўкі дзеліся пры арышце і вобыску, я не знаю. Там быў маленькі пакойчык у калідоры, называны складам. Фамілію загадчыка я не помню. Яшчык з бомбамі стаяў каля рэдакцыі у пакоі пад ложкам, на якім ніхто не спаў. Колькі бомбаў было, не магу сказаць, бомбы з ручкай. Яшчык быў небольшы. Дзянчык Ярашевіча, быўшы, мабыць, як я чуў па разгаворам, унёс гэтыя бомбы, а куды я не знаю. Арышт хлопчыка Апанаса і допыт гэтага непаўналетняга блазна не даў бальшавікам нічога новага. Менш чым праз 3 тыдні яны ў страшэнным пярэпалаху пакінуць і сваю западную обласць, і фактычна памерлы западны фронт. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. А зараз зноў вернемся ў Берасце, дзе тым часам адбываліся перамовы аб сепаратным міры, якія вялі немцы з бальшавікамі з удзелам дэлегацыі Украінскай Народнай Рэспублікі. Паслалі ў Берасце сваю дэлегацыю і беларусы. У яе склад былі выбраныя Цвікевіч, Рак-Міхайлоўскі і Серада. Далей я перадаю слова самаму яскраваму хранікёру тых падзеяў, настаўніку і паэту Макару Косцевічу, аўтару словаў гімну «Мы выйдзем шчыльнымі радамі». Ён яшчэ вядомы пад псеўданімам Краўцоў Макар. Першыя два, Цвікевіч і Рак-Міхайлоўскі, піша Косцевіч, доўга не думаючы, направіліся праз лінію акопаў расійска-нямецкага фронту ў Берасце, спаўняючы даную ім задачу. А трэці, Янка Серада, ніяк не мог адважыцца ехаць следам за першымі двума дэлегатамі. Невядома чаму і як ён ад іх адбіўся, і некалькі разоў з'яўляўся ў вайсковую раду, сябрам якое быў, з невялічкім сакваяжам у руках, каб зрабіць выгляд, што ён сапраўды замерваўся ехаць. Невядома толькі, ці хоць раз даехаў Серада нават да самога Менскага вакзалу. Цвікевіч і Рак-Міхайлоўскі перайшлі фронт у кірунку Баранавіч. Нямецкая вайсковая часць, што там стаяла, прыняла іх як трэба, нарыхтаваўшы ўжо і вагон дзеля ад'езду ў Берасце, як раптам, пасля тэлеграфнага запытання, атрымала паведамленне, што Троцкі ніякая Беларусі не прызнае і не можа дапусціць, каб на міравых перагаворах Беларусь прадстаўляў нехта іншы, апрача яго Троцкага. Віза на праезд беларускай дэлегацыі ў Берасце не была дана, і заставалася толькі шукаць іншых шляхоў праезду. У той час, як ад імя Расеі з немцамі гаварыў Троцкі, ад імя Украіны там жа ў Берасці гаварыў Галубовіч і іншыя. Цэнтральная ўкраінская рада ў Кіеве выпусціла 4-ты універсал, абвяшчаючы Украіну незалежнаю народнаю рэспублікаю, і адначасна з тым украінскі ўрад абвясціў вайну бальшавікам, як прадстаўнікам маскоўскага імперыялізму. Расійска-украінская вайна пачалася і прывяла да поўнай няўдачы ўкраіну. Беларуская дэлегацыя прылучылася ў Сарнах да апошняга украінскага эшалёну, які вывозіў Цэнтральную раду за граніцу. Украінцы па-братэрску прынялі беларускіх дэлегатаў і направілі іх у Берасце пад выглядам кансультантаў дэлегацыі украінская. У Берасці Цвікевіч і Міхайлоўскі мелі гутарку з сакратаром нямецкага міністра загранічных справаў Кёльмана, і там выяснілася, што дзеля дапушчэння на міравыя перагаворы проста не хапала шмат якіх момантаў юрыдычнага характару. Галоўным дэфектам мандату беларускай дэлегацыі было тое, што з'явілася яна не ад ураду беларускага, якога тады яшчэ не было, а ад выканаўчага камітэту ўсебеларускага з'езду. А ці ж мала якіх з'ездаў адбылося ў Расіі пасля рэвалюцыі. Аднак у той час, як гэткія размовы беларускіх дэлегатаў з немцамі вяліся,
У Менску ўжо быў беларускі ўрад, не толькі пракламаваны, а і фактычны. Урад гэты не меў сувязі з Берасцем і нічога не ведаў аб працы дэлегацыі, якая, ў сваю чаргу, не ведала, што робіцца ў Менску. А ў Менску наспелі ўжо падзеі, якіх трэба было спадзявацца, падсумаваў Краўцоў Макар у сваіх успамінах. Але пра тое, што гэта за падзеі, наступным разам. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Наступны выпуск праз тыдзень. Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.